Дорогие сябры, И поближе сюда подойдите, пожалуйста. Открытие выставки началось. Добрый вечер, уважаемые гости нашей галереи. Сегодня мы рады вітати вас, и мы представляем вам чудовную экспозицию живописных творов Виктора Маркалца. И слово презентую Тетяне Гаранской, куратору выставки, а так само близкому родному человеку. ну так у нас заведено, что надо представнику слова Сергію Мастаку давать першому. Но я все-таки дозволю себе самой перше сказать пару слов про эту выставу и про Виктора Маркалца. Я не буду занимать вашего часу, но я хочу означить, что представленная тут выстава «Качкуны 4» – это тема, которая занимала Виктора Маркалца все его, можно сказать, свядомое творче життя. Як могла, я забрала твори найбільш важні і найбільш харизматичні програмні твори на эту тему з різних колекцій, тому що Віктор був вельми доброчинний чоловік, і він щедро ділився своїми творами з сябрами, близкими, родными. И приблизно половина выставы – это творы из приватных коллекций. Другая полова – это з сімейного архива Виктора Маркалца. Думаю, что ён, як його поплічники, належав до мастакоў апошніх романтиков белорусского мастацтва. Вот. Этот человек был настолько доброчинный, светлый, и он занимался усімі и жил и працаваў для всех. И теперь так отрымалось, что догонять и представлять его в Беларуси доводится мне. Вот это 4-я выстава. Я по темах поднимаю его творы. И еще как минимум 10 выстав мне предстоит сделать, организовать, как показать мастака в полной его, в разных его направках деятельности, в разных направках его пошуку у живопису. Теперь я предоставляю слово секретарю Союза мастаков Сподару Кольчику. Дорогі сябри, дякую, Тетяна, за добре слово. Сапраўды, выстава сёння мы открываем вельмі цудоўную выставу, здатную, тому что, ведаеце, вот на працягу апошніх 5 гадоў я лажу міжнародныя пленэры, 3-4 в год, і шмат мастакоў за всего света приезжают до нас в Беларусь. Кожная праца, она просто вельмі вабіць. Тому дякую, Тетяна, вам великий за цудовную выдатную выставу. Я думаю, для нас это великий здобыток, новая сторонка у мастацтве. Дякую всем, кто пришел. Я сябров на выставе присутствуют близкие, дорогие, родные люди. Тут присутствуют Валя Бартлова, Марковец, Галя Марковец. Я хочу предоставить слово сестрам Виктора Маркалца. Валя, Уважаемые сябры, по-перше, мне вельмі приємно вас усіх бачити, тому що кожен з вас з'являється не тільки поплічником у мистецтві,
але і нейкім родным чалавекам, тому што мы ўжо доўгія гады разам в адной кухні жывём творчай мастацкай. Дзякуй вам. Сёння хваляванні былі ў нас самай раніцы у сестёр. Вось, ведаеце, Віктор пакінуў вельмі вялікі такі след за сабой. Я вот думала, у чым справа, тое, што вот прайшло 5 год. 5 год, но не было таго дня, калі б мы не успаміналі яго. Таму што, калі мы жылі в этом мірскім жыцці разам, ён заўжды быў першы, які прыходзіў нам на любую нашу просьбу, на дапамогу. І мы сёння вот думаем, як бы Віктор сказаў, як бы ён параіў, і неяк жа працягваем жыць у такіх вот неадчувальных, у тактильным таким мире, а у духовном плане мы все ж таки разом. 18 вересня у нас была такая акция у сестер. Мы поехали по шляхам Виктора. Мы были у Довшицах, были ля помніка, ля помніка бацькоў наших. Еще двоюродные браты пошли за этот период, за 5 год. У нас просто некий вот пришел такой косяк и сбил нашу мужчинскую половину братов. Мы побыли побач там. Мы потом поехали у Ситцы, пришли в той храм, поглядели, як быццам ён был рад побач с нами. Потом по этим лесным дорогам поехали у Вайшкуны. Приехавши в Вайшкуны, мы прошлись по Блакитным озерам, мы прошлись по тем стяжинкам, по яким Виктор ходил. Потом уже был надвечорок, але было такое теплое надворье, что мы нават, это было 19 вересня, мы поплавали у озере Балык. Як быццам бы это вот погода, природа нам сприяла вот эту вот шляпу. Ведаеце, памяць, якую ён пакінуў, яна застанецца назаўжды з намі. І не толькі з намі, з нашымі дзецьмі. Усе яго ўспамінаюць, усе яго любілі. Ён быў, яго ўспамінае першая сям'я, з якой ён жыў, многа-многа аддаў туды энергіі. Ён вельмі вялікі след пакінуў, жывучы с Татьяной, с ее семьей. Ведаеце, ён потребен был усім. Тут его сябры, яны это ведаюць. Я не хочу долго говорить, потому что, ведаеце, я думаю, Галина запомнится еще пару слов, что я не сказала. Жыццё это імкненне, трэба это памятаць, трэба жыць з любоўю, трэба успрымаць тое, што ёсць на сённяшні дзень, і дзякуй Богу за ўсё. Я хочу передать Валентина много сказала. Я лечу, что, отчуваю, что Виктор побач с нами. Так что он отошел в другий свет, но он бачить это и отчуваю. То же самое отчуваю меня. Подячить Татьяну Агаранскую за то, что она так зробила видатную выставу. Просто скажу, без всяких этих самых. Вот удячна вельми, потому что для намаганнями родится все. Танечка, дякую тобі, моя хорошая невесточка. Достаточно копировать много выставок Виктора. Дальше тады Алексею Антоновичу Марчину. Сяру Поплечнику в одной майстерне разучились. Столько стежек пройдено Дроздовича. Що життя? Ну так ти вже все сказала. Я віншую, всіх, звісно. Я просто радий і задоволений тим, що нарешті показали твори такого характеру, етюдного. Віктор прийшов в школу, ту, яку йому вчив. Володя Володимирович, одні ті ж педагоги були, Іван Восипович Шахневчик, Воронов. І коли просочить шлях от його як творця,
то я б не сказав, що він шарахав всі ті толпаки. Ну, наприклад, так як я. Влево чи вправо там. І він где-то йшов, він йшов в глибину. І це його етюди, ви видите, це унікально, писане з натури. Я наприкінці просто вспомнив, коли ми робили виставку в Германії, то один такий, ну, професіонал, мастак, колекціонер, пытается у когось там з наших удельників, а це з натури написано на стіні. З натури. Вот так проверю. Берега цей твор і нічого повідомляє. Приносит как с натуры. Видите, и поэтому вот якость в будущем. Зараз же наогул писать с натуры это запошная справа. Люди там замыкаются, мастаки и пишут от себе и в основном к себе. Так что в этом плане, конечно, это выстава уникальна. Маленькие фразы такие, живописные, и есть серед них якби високий уровень. Есть, як би так сказати, трошки може і наші, хто буде всприймати, але всі вони в більшості писані на повітрі. І цим я не бачу серце, і душу, і емоції. Дякую за увагу. Вот так сталося по життю, що десь в 69-му році, прикидывайте так, была створена группа 4-го курса и 3-го живописца. Керовал группой Цалкова и майстерня Кремчук, а наместником был Воронов Анатолий. Вот мы с Олесем, Виктор там и іншие стояли поруч, тут недалеко над кафе «Ясна». Это починалася романтична сторонка нашего уходжения в этой пласт, як мы называем культурой. Я хотел бы зазначить, коллеги, сегодня вот про что. Судов не бывает у житті. Як кажуть, яблука от яблони далеко не падает. У Довшицях сім'я Марковцов це була достатково відомая сім'я. Це ж треба так, у наставника голови сім'ї народилося ще 4 чоловіки, які потім пішли в професійне мистецтво. Ну не пригадаєте ні в якому разі, що у сучасності таке відбулося. І видите, кожний з їх крочить по особку по своїй стежці. І этой стежки, коли вони йдуть, а ми за ними, то є така необхідність, мені здається, пішовши кілька кроків, просто оглянутися. Ті не заблудилися ми, ті по тому шляху, ті по той просторі ми йдемо. А на тому просторі це вельми важливо. Про якую мы складаем это слово, эту интонацию и так далее. Я не был у Айшконах, але я был у Ситцах, я был у Довшицах. Мы поездили, як только одразу закончили институт. И наогул, мое життя не юнацкое, это было такое уже, як кажуть, сталое юнацтво. И он увірвався в моє життя як неот'ємна частка моя. Я не уявляв себе ні в студентські, як кажуть, ну, справи, ні інші без Віктора Марковця. А тим більше, що він втягував мене в волейбол. Ми грали за команду вуза. Ми наїздилися, звісно, були різні справи. Але коли ми їздили у Питер, то ми говорили так, нам цікаво зустрітися з мухінцями, як і поїхати, наприклад, у Львов з львовськими студентами поговорити. Щоб того, так сказати, вас не затримлювати, я лічу, що ми, насправді, ті люди, а тут маса моїх колег з такого є, повинні собі задавати таке питання. Чи не робимо ми помилкових шляхов в этом житті? Чи покидаємо ми після себе той скарб власний, який потім будуть говорити, це зроблено на Білорусі, це нам належить, нашим людям. Как у свой час про нас говорили приблизно так. И он руковался в этом видавецтве, якое звалося «Мужицкая правда». И он, так сказать, писал, не мужик, а газета была «Мужицкая правда», але видавецтво, як вы пам'ятаєте, загляне в сонце і в наше оконце. Ми повинні протягувати цей шлях, на нашій території, на нашій Білорусі, при нашому житті створилася та сторонка не горша,
вот за тую, в якую мы заглядываем в наши подручники, называем себя белорусами. Я власне щасливий, що мені шанцевало ходити побач з цим чоловіком. Сьогодні я йшов трошки і засмучений, але сьогодні я трошки і узрадований, тому що його серце все одно грукає і стукає вот про ці полотна, які є серед нас. Дякую вам за те, що ви поділили цю думку з нами, і з Тетяною Горанською. Тобі дякую велике. Хочу предоставить слово сябру, поэту Олесю Розанову. З Віктором давно приїхав у Вишкуни і його очами глядів на эту стіну. Приїхав він і приїхали останні. Приїхав і стала утворатися Сябрина. Утворатися осередок, куди, якби, ну, некий магніт був закладений, куди ось і Мастаков, і не тільки Мастаков, якби нечто приваблювало, тягнуло, там нечто є, там магчимые відкриття, там магчимые зустрічі, там магчимые нові враження. Зим з Вишкуну по весновим снезе ходили, доколь можно было ходить. Ноги были мокрые. Стреча, речка так називається? Страча. Да, Страча була і питалася, куди ви блукаєте? Хіба вам мало цієї місцини? Ні, ніде. Ось цей імпульс ось з Віктором вел і тягнув які там журавлини, кланялися на купі, ну як журавлины, что, коли кланяться, ну, як коштовність, як рубіни, збирали їх, ну, ось такі різні ураження, і небо у зорках, і тая березина, яка росла коло його хату, все було змістовно і повно некого схованого сенсу. Віктор, що ти тут забув, чому приїхав? Ось гети, пошук этого схованого сенсу. Аутентичності. Мастак увесь час якби шукає той осередок, який йому покаже його самого. Ну, нека люстерка таке магічне у Вишкунах, і він якби знайшов ця люстерка, може навіть і не одно, глядівся в їх, і з цього гляду утворалися картини. Може, саме значное у творчости, основная тема – это звичайное. У звичайним нечто тоється. Ось в этой події вона якби блиснула, успихнула, виявилася і одійшла. А ось у звичайним нечто ще є. І саме, може, змістовне життя звичайне. Віктор любив звичайне. У його, ну, якби, була така і тяга, і розмова, і порозуміння з цим звичайним. Але це звичайне, змістовне. Картини звичайні, тривожні. Ну, вони, якби, час їм не страшний. Коли на неяку актуальну тему, яка б не була гаряча, ну, воду, вона поступово відходить у історію, кладеться в архіви і згадки, і треба некий коментатор, дослідчик, мистецтвознавця, який потлумачив, це тому, що тоді-то у цьому році ось то і відбулося. Звичайне має у собі високий кшталт. Той світ, якби, і в творчості Віктора, ну, якби, відчувався, присутність його. І зараз, коли, ну, ось, вони роз'єдналися, той світ не одійшов, а все одно присутнічає. Присутнічає у неких згадках, ось, у снах, у відчуваннях, раптом у неких випадках, що ось нечто не отрималося, отрималося. Некая допомога прийшла, некая згадка, некая подсказка, той святий гети у вельми близькому діалозі, і Віктор так само у діалозі з нами і з цим світом. Дякую. Мы жили одной плыли, мы были
Были особливо близкие сябры, такі, наприклад, як Лариса Шимакович і Борис Жанчак. Борис Жанчак виступав на відкритті нашої галереї «Добрые мысли», хто ведає, тут 10 років існувала. Лариса Шимакович представлення ціле устроїла. Пожиті ми побач, ми радуємося своїм творчим друг друга, одного і другого творчим відкриттям. Ну, що цікаво, Борис Жанчак і Віктор Марковець одійшли у інший світ в один день. И мы с Ларисой, ну, я не знаю сказать, по несчастью, подруги, это ничего не сказать. У нас время подобные лёсы, сугучные лёсы. И я думаю, что насколько часто в майстерне Марковца звучали верши Бориса Жанчака, и не натурально будет. Он был в Большхунах много разов. І він був завжди побач, і не просто присутнічав, а творчо присутнічав. Я думаю, вельми правильно би сказати, дати слово Ларисе Шимакович, і вона сама знає, що. Напиши мне верш блескучий, хай же талент и майстерство. Бо поблизу этой кучи так неутульно, так неустерпно. Зарифмуй быттё, признайся, что не здольный, что не умеешь, как понылый дух приузняўся. Напиши, як Ганну Немеш. Нас сапраўды аб'яднала восень с Татьяной. И уже не першую эту паравіну яна бярэ меня вот такие восеньские компаньоны. У меня, конечно, особистые успомины про Виктора. Особистые в том сенсе, что калі ось такая дапамога неабходная перавесці, поехать, нечто дапамагчы, машина, такие легкие на подъем разом с Татьяной, не кажучи уже про тое, про просто гістарычны момант, может быть, не все ведаюць. И первая инсталляция, присвеченная Стравінскому, у фойе филармонии отбылась, вот дякуючи Татьяне и Виктору. Оставлялась ее как квадратный. Так. Я так думаю, что это, ведаце, як любы мастак, паэт, ён с позиции своего дня, у якім жыве, ён, я кались, напэўна, толькі што тое ж самае казаў, піша с позиции невероятно далекой будущей. И нам, и не только нам, и тем, кто идет за нами, нам треба дойти. Для гэтага гэта і робіцца, каб нам было пад чым ісці, дзеля чаго ісці і куды ісці. І вось гэты момант са Стравінскім я таксама, я думаю, што гэта належыць будучыні, прайшло 10 гадоў. Ніхто нават не, ну, ніхто не... Это великая отвага и смелость просто взять за Стравинское и поставить так, как это, ну, написано в партитуре. И прошло 10 годов, никто пока что повторить этого не смог. Але вертаючись до восеньских сочинений, этим облаком, с твоим обликом, смех дождинок и ветру смех. Это я вечерком в осень. Это я вспоминаю тебе. Это наморозь, нібы наволочь, повторяя тебе теперь. Это я. Вспоминаю тебе. Гэтым облаком, с твоим обликом, смех дождинок и ветру сбег. Это я, вечерком осеньский. Это я, вспоминаю тебе. Такие очень сухие
завязываются. Хочется дать слово Егору Батальонку, потому что Лариса, Гончар, Маковец, Байшкуны, это все неотрывно. С 86 года Марковец связал свой лес в неким плане с Байшкуной. Было это так. И он там уже были в Байшкунах с Академией наук. Это Терещатова там была и Козлова. И вот они были знакомы с Виктором, и они запросили его поглядеть. И после, когда Виктор поглядел, и он стал избирать, так сказать, мостаков, как туда так само приехали, ну, на предмет, так сказать, купли себе хат. А хаты уже были на той час вольные, потому что фактично вёска была вымирающая. Уже почалась тоді, отмирание вёски, почалося считати. Зараз она фактично уже вымерла. Там засталась одна женщина только. Остальные все заняты дачниками, все хаты. Вёска была уникальная. Тут так само присутничает и Федор Ладуцька, які так само приймав в цьому ділі. І ми пам'ятаємо цей час, цей год, коли ми туди поїхали. Справді, це унікальна вёска, це кажу не тільки я, це всі, хто там бував, там во всім це унікальність підкреслювалася. Хати були незвичайні. Після вулиця була побудована так хатами, так само незвичайно. Що мається на увазі? От, наприклад, хата стоїть, заїде наступна, а потім третя. От, будь ласка, от це та вёска, в принципі, яку ми тоді, в той час приїхали. І поглядите, коли по вулиці їде ці йде, то з цієї хати без окна бачить чоловік, хто їде, з цієї і так далі. Тобто, розумієте, як побудована та сама хати ставилися. Это фактично уже такого нигде не заховалось. И скажу, что зараз уже про Виктора. Виктор відрознення від усіх мостаків у нас, которые там были, и он опошнім часом жил там по много. И он навіть круглый год там знаходився. И он там и зимой писал этюды, и весной, и летом, и осенью. Відрознення від нас останніх. Потому что мы приезжали, так сказать, вот так, на некий термин, ну и особливо вот лето, коли вже тепло. Тому ягоная спадщина по Байшкуну, на Польщу, конечно, богатая, больше известна. Хочу отзначить, что Виктор – это тая постать, яка, в принципе, еще далеко не осенсована и нами, и у мастацтве, потому что спадщина вельми великая, разностайная, и он многоплановый мастак. Тому то, что буде робити Горація, відчиняти нові вистави, це дасть можливість нам побачити це. Так що, ну що можу сказати? Віктор, той, хто з ним неким чином контактував, про його успомін тільки один. Це чудовний мастак, у якого було чому повчитися. Це чоловік ахвярний, який, не шкодуючи себе, мог пойти на допомогу кожному, хто тільки не звертався. І навіть коли не звертався. Я це відчув на собі. Так що приємно, що така вистава відчинилася. Я думаю, вона буде мати відгук у людей, особливо у тих, які навіть і не бачили вёски такої, але у яких у генному плані живе це, і вони обов'язково знайдуть для своєї душі шмат чого. Дякую за увагу. Прошу набраться терпения, потому что это неформальное открытие. Это 5 год Євгена Віктора. И вельми коштовне кожне слово. Но перш чим притягнуть наши вспомины, размовы про Виктора, я хочу снова предоставить слово Ларисе, потому что не хапая музычного слова. Перелазка. Так земли прилила, так земли прилила. А теперь
тыдики, стидёну зиму чуешь, стидёну зиму чую, не чую, вижу, не вижу, не летейка буди, не теплое. Ты, Манечка, ты родная, не родную себя кровь чуешь, не родную себя кровь чуешь. Чую, не чую, вижу, не вижу, не мамочка буди, не родная будь. Петух не кричал, гусик не кричал, по воду посылают, по воду посылают. Горы высокие, долы далекие, невозможно свернуться, невозможно свернуться. Ну и настало сказать слово профессионалу, свинной познавцы белорусской Ларисе Кничевштейн. Так шмат сказали, але чомусьці забыліся пра адзіную вельмі вартую важную старонку жыцця і творчасці Віктара. Ну, мне вельмі пашанцавала. Я з гэтай сям'ёй супрацоўнічаю, зразумела перш з мастакамі, зоркамі нашага габелена, нашага ткацтва, з Галяй Валяй, ну і праз іх, праз Тацяну, як калегу, давялося мне бачыць, як працуе Віктар, і як ён працуе ў нашай справе. Можа, хто ўжо забыўся пра добрыя мыслі, але гэта была цудоўная старонка беларускай культуры, увогуле не толькі мастацтва. Яна ладзілася Тацянай і Віктарам. Увогуле, гэта такі тандем мастацтвазнаўчы, мастацтвабудавальны. І вось тут Віктар, як ніхто з мастакоў, ахвяраваў сябе, сваё мастацкае я, свой мастацкі час на іншых мастакоў, на выставы. Яны ладзілі вялікае выданне, я думаю, яно яшчэ з'явіцца. І трэба было бачыць, як Віктар, як хлапчук, бегаў, скакаў, мог запрыгнуць аж на самую высокую стэлю і пашукаць там нейкі маленькі фотаздымачак у газеце, у якім наши беларусы з Канады прыехалі да нас. Гэта ж нейкія 80-е гады, гэта ж які цуд быў. І ён убачыў гэтае фото і стрыбаў туды, стрыбаў. Моя матуля так пералякалася, што ён адтуль зваліцца. І увогуле гэтыя добрыя мыслі, гэтыя выставы, гэта было такое важное, такое вартае, такая цікавая справа, што переоценить это немагчыма. Я уже не буду говорить про творы Виктора. Вы все мастаки, вы все бачите, что это сама шчырасць, что любая простора эпичная, эти маленькая камерная, этюдная, эти з великого полотна яна стае асабістай. Мы бачым тут у кожнай працы не толькі почерк і манеру Виктора, але мы бачым яго душу. Гэта асабістае адчуванне того, што мы ўсе бачым і ўсе чуем, і бачым, што гэта вачамі Віктара Маркаўца, чалавека, які ўсё перажываў як сваё асабістае і увасабляў гэта як адзінае, і больш нідзе гэтага казалі звычайнае, але нідзе ніколі гэтага немагчыма не ўбачыць, не адчуць. Вось гэтая асабістасць, шчырасць, і великая апантанасць для мастацтва. Ну, гэта яны з Тацянай абодва такія. Колькі яны рабілі разам, колькі цяпер Тацяна, я павінна сказаць, гэта робіць для памяці не толькі Віктара. Вось цяпер гэтыя пленэры прайшлі прысвечаны Сташчуку, а колькі было для Евгена Куліка, а колькі было пра тых мастакоў, якія не ў першым афіцыйным кола, не народныя, не заслужаныя, але перліны нашага мастацтва.
Вось вялікі дзякуй, Тацяна, табе і Віктору. Это такие дорогие слова. В связку с гэтым, вот уже Лариса спевала, еще буду спевать. Я хочу дать слово тому, что наша сядиба притягивает изнавать, притягивает творчих людей, поэтов, мастаков. Мы робим презентации книжек. И вельми часто на нашей сядибе бывает Тоня Хатенко. Тонечка, прошу тебя, скажи колькі словаў. Не стае Павлаў, каб усё пра яго пераказаць. Ну, насамрэч, слова такое беднае параўнальна з тым, што выказана, пададзена, запомнена і перададзена далей вось у гэтых карцінах. Ну, ведаеце, старажытныя казалі, ёсць пакліканыя і ёсць абраныя. Дзе мяжа між пакліканнем і абранасцю, хто яе праводзіць і ці ёсць яна насамрэч, і як гэта вызначаецца ў нашых мітуслівых жыццях, хто ведае, хіба што сам Вышні, калі ён ёсць, а ён ёсць, напэўна, не ў тых вобліках, як мы яго ўяўляем у храмах, а куды шырэй, ясней, векавечней ці што. Віктор гэта ўжо ведае, а мы не. Але і адтуль, як казаў ужо Алесь Разанов, і адтуль, а можа і нема гэтай мяжы нагу, ёсць вось тут нейкае біццё, якое адбіваецца звыш і туды глыбока. І ёсць адтуль біццё, якое мы ловім і тады жывыя. А не зловілі і не ведаем, як далей рухацца, як глядзець, як жыць, як суадносіць самае звычайнае, простае і нават прымітыўнае, без якога аніяк тут не абыдзешся, і тое, што раптам абрыньваецца на цябе, запалоньвае цябе, і ты ўжо не можаш без гэтага струмяню, які прыйшоў, пранізаў наскрозь. Мне здаецца, што так жыў Віктор, але мала людзей на свеце, з якімі хочацца і можацца маўчаць. І ў гэтым маўчанні столькі мудрасці, столькі існасці і столькі непераказнага, невыказнага, невымоўнага, што ты поўнішся, ты робішся інакшым, ты узыходзіш на нейкую малюсенькую, небачную, празрыстую прыступку таго ўсяго сусветнага, усяленскага, што і ёсць, напэўна, сапраўднасцю, але мы тут сляпыя. Віктор не быў сляпым, ён быў ведушчым, ён прыкмячаў, я ўпэўнена, ён прыкмячаў тое, што яшчэ будзе нам адкрывацца, што яшчэ мы як зернікі будзем вылушчваць, як гарэхі з-пад гэтай шкарлупіны нашага побыту. І дзякуй Богу, што наша зямля і ўсё, што ёсць тут, што было і што яшчэ прыйдзе, што яны прыклікаюць тых, хто ведушчым, надаюць гэтую ведушчасць і яшчэ даюць сілу, магуту, святло гэтую ведушчасць выявіць, аддаць, пераказаць і нават у нейкім сэнсе пераніцаваць гэтую нашу бытнасць, у якой здараецца з намі, з усімі на гэтай зямлі і ў гэтым вяку, ужо ў некалькіх вякоў здарылася, мы забыліся. І вось праз гэтае забыццё прабіваюцца светлыя прамяні, пакліканыя, абраныя, і яны разварушваюць тканку, якая ёсць, можа, лепей, каб яна была дзіравая, чым яна ёсць загрубелаю, і яе ніяк не размякчыць ні пальцамі тактыльна, як сёння казалі, ні любов'ю, ні адданасцю, ні подвігамі, ні афярнасцю. Але кроплі, празрыстыя кроплі, яны точаць і праточаць нашу спраўднасць, вечнасць і неадольнасць. А там, дзе не адолеюць, там ёсць правда, там ёсць жыццё, там ёсць вечнасць, там ёсць неперапыннасць, там ёсць мы, былі продкі і будуць пасля нас. Я вельмі вдячна, собраліся паплечнікі Віктора.
рабочие собрались, все коллеги. Ну, приехал мастак с далекого города. Эдвард. И он специально приехал на открытие выставы. Я прошу, сюда пару слов, я настолько естественно прошу вас сюда. И он приехал специально на открытие выставы другого города. Добрый день, шановные, вельми рад тут быть. Я не ведаю, что рассказать, так рад, задоволений тем, что совпало. Я проездом з Вітебська у Польщу. Ось, ну і так атрымалася якраз, што трапіў на гэтую выставу, бачыў цудоўныя творы. На жаль, спадара Віктара не ведаў асабіста, хотя, конечно, гэта легенда сучаснае беларускае мастацтва. Са спадарняй Тацянай мы на Фейсбук уже шмат гадоў, і сёння фактычна пазнаёміліся у рэчаіснасці, вельмі прыемна. Ну і таксама убачыў вельмі шмат знаёмых іх з Фейсбука і не толькі. Ну і яшчэ раз скажу, што на самой справе вельмі сцешыўся тым, што убачыў цудоўныя, такія жывыя, цудоўныя творы мастацкія. Дякую вам, дякую, господа. Дорогие люди, мы еще с вами будем много раз встречаться. Фуршета у нас сегодня не будет, потому что я вас буду частовать к себе в Викторовной сети, в Заславье. Приезжайте, все поучаствуйте, устроим поговорим. А на завершение хочу предоставить слово Ларисе, как прихожей велично. Не столько величная, сколько светлая, и я сподіваюся, що ви зрозумієте обраную мною тональність. Чекаю всех в Заславье, на новых импрессах и просто так, по субботах и неделях прибавлю гостей. Дякую всім, хто прийшов. Будь ласка, запрошуємо. Такая выстава. Дети собрала, все, я не только хотела